хочу Твое виконать слово і у змаганні з грахом моцним бить, присвятить Тобі думки і справи, кожний день по Євангелію жить. Ойче наш, який єсть у небі, на землі і повсюдний Твой дух, хлеб штоденный Ты нам спосылаешь, милосердно даруешь нам дух. Ойче наш, який єсть у небі, на землі і повсюдно Твой дух, хлеб штоденный Ты нам спосылаешь, милосердно даруешь нам дух. Был я вельми самотным и бедным, и в житті безнадійно блукав. Твоя кров грех з душі моєї змила, человеком обновленным став. Ойче наш, який єсть у небі, на землі і повсюдно Твой дух, хлеб штоденный Ты нам спосылаешь, милосердно даруешь нам дух. Ойче наш, який єсть у небі, на землі і повсюдно Твой дух, хлеб штоденный Ты нам спосылаешь, милосердно даруешь нам дух. Коли хочешь иметь вечное счастье, радость полную з рук Пана взять, треба цілком отдать себе Богу, послухмяним Его волі стать. Ойче наш, який єсть у небі, на землі і повсюдно Твой дух, хлеб штоденный Ты нам спосылаешь, милосердно даруешь нам дух. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, переживаем сегодня 6-ю звычайную неделю. Збираемся супольна, як одна великая парафіяльная сям'я на Эўхарыстыі, каб Бога перапрашаць, праслаўляць, дзякаваць Яму і прасіць у нашых інтэнцыях, з якімі мы прыходзім да Христовага алтара. Я гэтую святую імшу сёння цэлебрую інтэнцыі святой памяці памерлага Владзіміра Жабінскага у 4-ю гадавіну пасля яго смерці, просячы, каб добры Бог злітаваўся над ім і дараваў яму ласку вечнага прабывання ў небе. На пачатку святой імшы перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі і недасканаласці нашага жыцця, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога нашего.
Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прими моление наше, який сидишь праворучайца, змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым ухвали Бога Отца. Амен. Молімся. Боже, Ти хочеш пробивати у серця праведних і щирих. Учені, каб ми, дякуючи Твоїй ласці, стали годним місцем Твоєго пробивання. Праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоєго Сина, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Чытанне кнігі мудрасці Сіраха. Калі захочаш, захаваеш запаведзі і застанешся верным яго ўпадабанню. Ён паставіў перад табою агонь і ваду, а ты працягні руку сваю да таго, чаго захочаш. Перад чалавекам жыццё і смерць, і што спадабаецца, будзе дадзена яму. Бо вялікая мудрасць Пана, магутная яго ўлада, і ён усё бачыць. Ягоныя вочы над тымі, хто яго баіцца. Ён ведае кожны чалавечы ўчынак. Ён нікому не загадаў быць бязбожным і нікому не даваў дазволу грашыць. Гэта Слова Божае. Szczęśliwy, kto chodzić u zakonie Pana. Szczęśliwy, kto chodzić u zakonie Pana. Szczęśliwy ty, czyj szlach bezzaganny, kto chodzić u zakonie Pana.
Щасливые тыя, хто заховує ягоныя свечані, і усім серцем шукає яго. Щасливые, хто ходить у законі Пана. Ти загадав, каб старанно виконували твоє накази, о, нехай певними будуть мої шляхи у захованні твоїх постановав. Щасливые, хто ходить у законі Пана. Прояви ласкавость до свого слуги, і буду жить і заховать Твоего слова. Открий мої очі, каб я убачив цуди Твоего закону. Щасливые, хто ходить у законі Пана. Покажи мне, Пане, шлях Твоих постановов, и я до конца буду триматься Його. Научи меня, и буду заховать закон Твой, и берегчи Його усім серцем. Щасливые, хто ходить у законі Пана. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, мы обвяшчаем мудрость сярод досканалых, і не мудрость гэтага свету ці знікомых князёў гэтага свету, але обвяшчаем мудрость Божую, схаваную у таямніцы, якую Бог прадвызначыў перад вякамі для славы нашай. Ніхто з князёў гэтага свету не спазнаў яе, бо калі б пазналі, не укрыжавалі б Пана славы. Але як напісана, чаго вока не бачыла і вуха не чула, і што не ўваходзіла ў чалавечае сэрца, тое Бог падрыхтаваў тым, хто любіць Яго. Нам жа Бог адкрыў праз Духа, бо Дух пранікае ва ўсё, нават у глыбіні Божыя. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Алілюя, алілюя, алілюя. Алілюя, алілюя, алілюя. Благословленный Ты, Ойче, Пан неба и земли, бо Ты открыл таємниці владарства детям. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан за вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія по Волтлі Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час Єзус сказав своїм вучням: «Кажу вам, калі справядлівасць вашая не пераўзыдзе справядлівасці кніжнікаў і фарысеяў, то вы не ўвойдзеце ў валадарства нябеснае. Вы чулі, што было сказано продкам: не забівай, а хто заб'е,
падпадае пад суд. А я кажу вам, што кожны, хто гневаецца на брата свайго, падпадае пад суд. Вы чулі, што сказана: не распуснічай. Я ж вам кажу, кожны, хто з пажадлівасцю глядзіць на жанчыну, ужо ўчыніў з ёй распусту ў сэрцы сваім. Вы чулі, што сказана было продкам: не прысягай фальшыва, а выконвай перад Богам прысягі свае. Я ж кажу вам, не прысягайце наогул. І няхай будзе слова вашае так, так, не, не. А што звыш гэтага, тое ад злога. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Дорогие браты и сестры, сегодня мы переживаем третью неделю месяца, як уже у тым месяцы узгадывал, напэўна, ксёндз, які цэлебраваў святую мшу, наш біскуп пожадаў, каб менавіта ў гэтую нядзелю мы крыху знаёміліся з справамі сіноду, які трывае, які набліжаецца да заканчэння у нашай дыяцэзіі, каб крыху наблізіць разуменне гэтага, увогуле спаткання, гэтага, бяда случылася, каб наблізіць нам, для чаго ўвогуле гэты сінод існуе, чым яны там, гэтыя сінадальныя камісіі, займаюцца і што яны там робяць. І вось на сённяшнюю нядзелю былі прысланыя матэрыялы, каб пазнаёміць вернікаў з працай сінадальных камісій па справах духавенства і сінадальнай камісіі па справах кансекраванага жыцця, па справах манаскага жыцця, іншымі словамі. Мои дарагія, сінадальная камісія па справах духавенства звяртае нашу ўвагу на святарства і яго ролю, якую адыгрывае ў жыцці мясцовага касцёла, сям'і, кожнага хрысціяніна, кожнага чалавека. І перш за ўсё мы павінны себе пытаць, хто такі святар і якая яго місія. Напэўна, можна ўзгадаць словы Яна Паўла II, які казаў, што святарства гэта дар і таямніца, але акрамя гэтага прыгожага выражэння ёсць якіясьці вельмі канкрэтныя заданні таго, што чалавек пакліканы да святарства робіць. Гэтая камісія прыпамінае нам таксама, што кожны з нас пакліканы да ўдзелу ў паўсюдным святарстве. Гэты ўдзел называецца удзел у всеагульным святарстве. Кожны з нас праз ласку святога Хроста атрымлівае удзел у гэтым святарстве. Кожны з нас паклікан у якімсьці сэнсе быць святаром, кожны з нас павінен адказваць за памнажэнне, паглыбленне і распаўсюджванне нашай хрысціянскай веры. Гэта нашае непасрэднае заданне. Не толькі ксёндз, праўда, замбоны павінен распавядаць, але і заданне нашага штодзённага жыцця распаўсюджваць веру. Вядома, каб нешта распаўсюджваць, трэба нешта ведаць, праўда? Бо так-то зашмат не распаўсюдзіш, праўда, як чагосьці не ведаеш. Але акрамя вось гэтага паўсюднага святарства, да якога мы належым, ёсць яшчэ таксама іерархічнае і службовае святарства. Што гэта за іерархічнае і службовае? З хрысціянскай старажытнасці касцёльная практыка і традыцыя акрэсліла для нас 3 ступені сакраменту святарства, сакраменту святарскіх пасвячэнняў. Што гэта за ступені? Найніжэйшая гэта дыякан. Вось у нас на Божае нараджэнне быў дыякан Алексей, як памятаеце, такі, праўда, са стулай. Вось, это найніжэйшы быў ступень. Потом прэзбітарат. Прэзбітарат гэта святары, так як я, так як ксёндз Роман, як ксёндз Александр. І 3-я ступень біскупства. Біскупаў таксама ведаем. У нас у дыяцэзіі ёсць адзін біскуп, біскуп Уладзімір, але таксама па Беларусі у іншых дыяцэзіях у нас крыху больш. Вось. Сучасны касцёл гаворыць пра тое, што менавіта да святарства
належаць две ступені: біскупства і прэзбітэрат. І вось гэта так званае іерархічнае святарства, а дыяканат – гэта менавіта тое службовае святарства, ступень служэння. Дыяканы прызначаныя для дапамогі біскупам і прэзбітарам. Мае дарагія, дзякуючы сакраменту святарства, кожны святар становіцца альтер Христус, другім Христом. Што гэта азначае? Азначае, што менавіта святар выконвае гэтую місію свайго святарства службовага ад імя і ў асобе Езуса Хрыста. Што гэта значыць? Ад імя Езуса Хрыста, мне здаецца, гэта зразумела, праўда, калі мы ад імя кагосьці, заступаючы яго, выконваем якуюсьці функцыю, праўда? Ад імя таго чалавека. Вось. У асобе Езуса Хрыста. Што гэта такое? Мае дарагія, калі святар, напрыклад, здзяйсняе эўхарыстыю, ён не кажа гэта ад трэцяй асобы, што вось Езус, калі быў, ён сказаў так да вучняў, святар гаворыць гэта ад сябе. Я бяру хлеб і кажу: бярыце і ешце, бо гэта ёсць цела маё. Я не кажу, што гэта цела Хрыста, праўда? Вось гэта называецца у асобе Езуса Хрыста. Падобным чынам адбываецца ў сакраменце споведзі. Калі удзяляецца разграшэнне, там апошнія словы: «І я адпускаю табе грахі ў імя Айца і Сына і Духа Святога». Пасля потым святар кажа: «Ідзі, Бог адпусціў табе грахі». Вось, але сама формула, я не кажу: «І Бог няхай адпусціць». Не. Я кажу менавіта ад свайго імя, таму што ў гэты момант святар дзейнічае у асобе Езуса Хрыста, стаючыся другім Хрыстом. Мае дарагія, святар з'яўляецца прадстаўніком Бога перад людзьмі і людзей перад Богам. Павінен святар, выконваючы гэтыя функцыі, мае якіясьці акрэсленыя заданні. І заданнем абранага святара перад Богом і перад людзьмі з'яўляецца раздаваць дары Божыя, весці людзей да збаўлення. Святар павінен вучыць праўдам веры, быць распарадчыкам святых сакраментаў, служыць людзям дапамогай у духоўным жыцці. У ўсходняй тэалогіі ёсць такое слово «спадарожнічаць чалавеку». Спадарожнічаць – гэта значыць праходзіць гэты шлях з чалавекам. І, мае дарагія, заўважце, павінен вучыць праўдам веры, быць распарадчыкам святых сакраментаў, весці людзей да збаўлення. Заўважце, гэта крыху не падобнае да таго, як вельмі часта людзі ўспрымаюць, альбо некаторыя людзі хацелі б, каб так успрымаўся касцёл, як месца аказання рэлігійных паслуг. Гэта не зусім так. Касцёл – гэта не арганізацыя, а святар – гэта не функцыянер. Святар дзейнічае крыху іначай. Касцёл – гэта не месца, дзе аказваюцца ўслугі рэлігійныя па малітве. Касцёл і святар – гэта месца, дзе моляцца. І да гэтай малітвы мы ўсе разам закліканыя. І да гэтай малітвы мы ўсе разам маем належаць. І ад нас яна таксама павінна залежаць. Касцёл – гэта месца, дзе кожны павінен знайсці сябе. Кожны павінен знайсці, можа, так таўталагічна, але гэта месца, дзе кожны павінен знайсці сваё месца. Свой шлях да збаўлення. Святар моліцца і здзяйсняе штодзённа святую імшу, злучаючы людзей з Богам. Камісія сінадальна акрэслівае таксама падрабязна абавязкі святара. Звяртае ўвагу на значэнне і неабходнасць асобных аскетычных практык у жыцці кожнага святара, на якія паказвае касцёл. Імі з'яўляецца, напрыклад, такая малітва брэвіярый. Кожны святар мае адмаўляць кожны дзень малітву брэвіярыя, якая разложана на
Ну і што там у нас на сёння за адзін раз? Не. Ёсць малітва, якая прызначаная на раніцу. Ёсць малітва, якая прызначаная на дзень. Ёсць малітва, якая прызначаная на вечар. Таксама іншыя формы малітвы. І адной з формаў такіх менавіта заданняў гэта абвяшчэнне Слова Божага. Галоўная функцыя святара, адна з галоўных функцый, это абвяшчаць Слова Божае. Таксама як здзейсняць эўхарыстыю, адпраўляць святую мшу, таксама абвяшчаць Слова Божае. Без гэтага гэтая функцыя была б, якаясьці незразумелая, калі б святар не прамаўляў, калі б святар не вучыў, калі б святар не тлумачыў Божае Слова. Таксама катэхетычнае заданне, навучанне дзяцей, падлеткаў. Гэтымі функцыямі святар вельмі часта дзеліцца, правда, як мы ведаем, сёстры законныя працуюць у нашай парафіі, але ў меншых парафіях, дзе няма сясцёр законных, гэтыя функцыі відавочна выконвае святар. Вось. Здольнасць выконваць святарскія функцыі, плённае апостальства патрабуюць ад святара трывалага з'яднання з Хрыстом, поўнай залежнасці ад касцёла, духа ахвярнасці і святасці жыцця. Мае дарагія, у гэтых словах хацеў бы таксама звярнуць гэтую увагу на поўнай залежнасці ад касцёла. Гэта вельмі важны момант. Святар гэта той, хто дзейнічае сумесна з біскупам, у адзінстве з біскупам. Пра гэта можа яшчэ крыху будзе сёння, але святар гэта не той, хто робіць тое, што яму падабаецца. Святар пакліканы сачыць за тым, каб парафіяльнае жыццё выглядала так, як гэтага хоча касцёл. І не так, як мне хочацца, але так, як хоча касцёл. Формы малітваў, яны прадпісаныя. Не так, як мне там захацелася, я можа, вот тут гэта, не. Ёсць, вядома, напэўна, якаясьці прастора да дзейнасці, але тым не менш, у згодзе з касцёлам, менавіта па-касцельнаму. Святар гэта частка касцёла, і мы гэта таксама частка касцёла. Сінадальная камісія прывяла таксама яшчэ падрабязны аналіз асабовых аспектаў святарскага служэння і акрэслівае, што вернікі ад святароў чакаюць найбольш аднаго, каб яны былі спецыялістамі ад сустрэчы чалавека з Богам. І сінадальная камісія вельмі выразна падкрэслівае, што галоўнае заданне гэта быць кваліфікаваным спецыялістам ад духоўнага жыцця, ад спаткання чалавека з Богам. Не ад палітыкі, не ад эканомікі, не экспертам у якіхсьці важных, напрыклад, пытаннях будаўніцтва чи чагосьці іншага. Святар павінен быць экспертам ад духоўнага жыцця. Кожны святар звязаны з супольнасцю у дваякім значэнні, як той, хто з народа ўзяты, і як той, хто чэрпае з гэтай супольнасці. Камісія сінадальная падкрэслівае, што святар служыць вернікам, і таксама падкрэслівае, што вернікі клапоцяцца пра ўтрыманне святара. Вернікі таксама закліканыя маліцца за сваіх святароў. Да прыроды святарскага служэння таксама адносіцца тое, што яго нельга выконваць у адзіночку, яно мае калегіяльны характар. Справа ў тым, што ў сакраманце прысвячэння прэзбітар уключаецца ў калегію з іншымі святарамі, у адзінстве са сваім біскупам, біскуп у адзінстве у сваю чаргу уключаны ў калегію біскупаў, каб быць у адзінстве са святым айцом, біскупам Рыму. Таму святар і біскуп не могуць дзейнічаць у падзеленым між сабой становішчы. Не можа быць, што біскуп кажа адно, а ксёндз на парафіі робіць другое. Непарядак. Так не павінна быць. Біскуп вызначае гэты кірунак. Біскуп знаходзіцца таксама ў згодзе, у калегіяльнай згодзе з біскупамі і святым айцом. Сінадальная камісія таксама падкрэслівае, што існуе неабходнасць адказнасці і большага клопату святароў вернікаў аб новых святарскіх пакліканнях. Успамінаю тут пра першы чацверг месяца. Мы ведаем, што ў нас
кожны першы чацверг месяца адпраўляецца святая імша, пакліканні. Ёсць таксама выстаўленне, малітва перад найсвяцейшым сакраментам, паклікванні, поэтому тут, я думаю, што вельмі ўсё зразумела, але яшчэ падкрэсліваецца у тым, што у спецыяльна вызначаныя дні маліцца за памерлых святароў. Заданне таксама вернікаў. Мае дарагія, і тут таксама заўсёды ёсць аб чым пагаварыць, таму што у нашым жыцці было, напэўна, шмат святароў. Некаторыя былі, пра которых мы ўжо не памятаем. Напрыклад, тыя, хто нас пахрысціў. Ну, не тычыцца малых дзетак, праўда, але большасці з нас, дарослых людзей, гэтыя святароў ужо няма. Таму варта заўсёды успамінаць і тых, хто стаў на нашым шляху жыццёвым і хто адпаведныя этапы утаемнічэння нас у хрысціянскую веру для нас адкрываў. Можа, столькі было пра святарства, яшчэ крыху каротка пра сінадальную камісію па справах кансекраванага жыцця. Манаскае жыццё, мае дарагія. Людзі, якія прысвячаюць сябе Богу, складаюць шлюбы з евангелічных радаў, паслухмянасці, убогасці. Ну і вот трэцяе ў мяне вылецела, зараз галава, але таксама здараецца. Сёстра? Што? Чыстасць. Вось, тры шлюбы: паслухмянасць, чыстасць і убогасць, наследуючыя евангелічныя рады. Гэта людзі, якія прысвячаюць сябе служэнню асаблівым спосабам, адданым Богу. Розныя манаскія супольнасці маюць таксама розныя харызматычныя пакліканні. Калі закладаліся многія манаскія супольнасці, тыя, хто стаяў у пачатку гэтай супольнасці, вызначаў, напрыклад, тую ці іншую форму дзейнасці для той ці іншай манаскай супольнасці. Не ведаю, можа, як прыклад прывяду маці Тэрэса з Калькуты, напэўна, ўсе чулі, праўда? І ведаеце, што галоўным чынам яна займалася убогімі. Яна, насамрэч, дзесьці там даставалі гэтых пакінутых, нікаму не патрэбных. Гэта не заўсёды такое найпрыемнейшае таварыства. Я памятаю аднойчы, бо аднаго майго калегі святара племянніца у гэтым законе, і мы паехалі яе якосці адведаць, і сёстры таксама папрасілі нас цэлебраваць святую імшу, і вось якраз гэтыя былі падапечныя. І вось, калі ты ўваходзіш у гэтую салю, праўда, дзе адпраўляецца святая імша, у капліцу, ты адразу адчуваеш на запах, што вось гэта асаблівая супольнасць людзей, якія патрабуюць увагі і спаткання з Богам. І гэта таксама робіць пэўнае ўражанне, што ў гэтым пакінутым чалавеку, тым, на каго ніхто не звяртае, яны бачаць. Пры розныя манаскія супольнасці, паклікання нашых сёстраў, таксама праца з сем'ямі, як я не мылюся, вось, паклікання сёстраў іншых супольнасцей да школ, вядзення школаў, дзеці, моладзь, убогія, разнастайнасць гэтых дароў. Можа, яшчэ таксама пра гэтую ёсць розныя супольнасці таксама. Ёсць супольнасці чынныя, а ёсць супольнасці, которые займаюцца толькі малітвай. Гэта так называемыя, так званыя кантэмпляцыйныя кляштары. Адным з такіх пастановаў увогуле сіноду было тое, каб на нашай гродзенскай зямлі з'явіўся такі кантэмпляцыйны кляштар. Гэта кляштар, дзе манаскія асобы жывуць і фактычна займаюцца тым, што моляцца. Найчасцей гэта закрытыя кляштары. Што значыць закрытыя? Гэта значыць, што людзі, якія туды ідуць, з іх ужо не выходзяць. Вось тут вось гучыць гэтае «уйду в манастыр», да? Вось. Чалавек насамрэч туды ідзе, ён не выходзіць. Больш таго, нават ёсць такія суровыя рэгулы ў гэтых некаторых кляштарах, што, напрыклад, родныя могуць там на якісьці час, раз на год ці на некалькі гадоў прыехаць на спатканне, і яны не могуць убачыць
свайго блізкага, таму што спатканне адбываецца праз такую заслоначку. Вось, можна толькі пачуць гэтага чалавека. Чалавек адыходзіць з гэтага свету, каб маліцца за гэты свет, каб прысвяціць сваё жыццё малітве за гэты свет, з якога ён выходзіць. Гэта таксама вялікая духоўная моц, сіла, і таму заўсёды гучыць гэтая прапанова, вядома, з дазволу апостальскай сталіцы, каб, можа, некалі такі кляштар узнік і на нашай зямлі. Вось. Пакліканні нам здаецца, што, можа, хто там за людзі, ну, я ведаю таксама з моладзі, яшчэ з маіх часоў, тых моладзевых, з Астраўца, таксама адна дзяўчына знаходзіцца ў такім закрытым кляштары, як манаская асоба там служыць. Ніякіясьці надзвычайныя людзі, яны сярод нас хадзілі. Мае дарагія, члены камісіі разглядаюць таксама пытанне аб тым, што кансакраваныя асобы сёння могуць запрапанаваць касцёлу. Яны падкрэсліваюць сучасныя выклікі, прапануюць новыя рашэнні праблемы, якія патрабуюць змен дзеля духоўнага дабра касцёла на Гродзеншчыне. Ёсць вялікая колькасць манацкіх асобаў, панад 40 законных святароў і больш за 100 сясцёр і братоў законных. Як мы ведаем, займаюцца таксама функцыяй катэхізацыі, дапамогі шматлікіх іншых справаў, служэння ў супольнасці сучаснага касцёла, нашага лакальнага касцёла. Да кансакраванага жыцця ва ўсёй іх разнастайнасці, харызмаў, інстытутаў, гэта вялікае дабро і вялікі скарб, падкрэслівае сінадальная камісія для паўсюднага касцёла, для касцёла лакальнага. Служэнне манаскіх асобаў моцна прысутнічае ў розных сферах, і яго не хапае гэтых рук манаскіх, якія б маглі быць, працаваць, служыць у касцёле. Таму запрашэнне маліцца, пакліканне, яно таксама актуальнае і ў выпадку менавіта асобаў кансакраванага жыцця. Падчас трывання прац першага дыцэзіяльнага сіноду заклікаем усіх вернікаў горача маліцца, каб манаскія асобы паглыблялі сваё разуменне харызматычнай прыроды свайго служэння і яго апостальскага вымярэння, каб як мага лепей служылі ўсяму касцёлу і нашаму дыцэзіяльнаму. Гэты выбар робіць нас сапраўды шчаслівымі, каб мы жылі ўжо не для сябе, але для таго, чаго вока не бачыла і вуха не чула і не спазнала сэрца чалавека, бо Бог падрыхтаваў тым, хто любіць яго. Мае дарагія, столькі, можа, было б, і так нам троху зышло гэтага часу. Можа, гэта троху не так васола, як пропаведь часам бывае, але гэта тыя справы, якія мы павінны пазнаваць, мы павінны ведаць тую супольнасць, да якой належым, каб гэта насамрэч было свядомае перажыванне сваёй веры, свядомы удзел у гэтай веры, каб мы не глядзелі як на якіясьці дзівы і на штосьці незразумелае і цудоўнае, каб мы менавіта пазнавалі тое, часткай чаго з'яўляемся. Вызнаем нашу веру. Веру ў адзінага Бога, Айца Ўсемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога,
Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю уваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Праз Езуса Хрыста просім добрага Бога аб дарах мудрасці і святасці для нас і ўсяго Касцёла. Молімся за ўсіх хрысціян, каб яны заўсёды жылі паводле Божых запаведзяў. Цябе просім. Молімся за нашу айчыну, каб яна адраджалася маральна у святле Божых запаведзяў. Цябе просім. Молімся за нашу моладзь, каб на дарозе Божых запаведзяў яна знайшла дабро і шчасце. Цябе просім. Молімся за першы сінод Гродзенскай дыяцэзіі, за удзельнікаў сінадальных камісій, каб разам працавалі дзеля памнажэння агульнага добра. Цябе просім. Мои дорогие, была просьба помолиться об опеку, Божие благословение и вертание здоровья для Яны, якая находится у тяжкім стане у реанимации. Помолимся, попросим, каб добрый Бог меў яе ў сваёй апецы, каб, калі такая яго святая воля, выслухаў нашыя просьбы і дазволіў Яне як мага хутчэй вярнуцца да здароўя. Цябе просім. Молімся за памерлых. У сённяшняй святой імшы у асаблівы спосаб за памерлага Владзіміра Жабінскага ў 4-й год па смерці, каб за выкананне Божых запаведзяў пры жыцці яны атрымалі ўзнагароду ў небе. Цябе просім. Молімся за нас саміх, каб з літургіі мы чэрпалі ласку вернасці Божым запаведзям. Цябе просім. Выслухай, Божа, малітвы сабраных тут верных і ўчыні, каб мы жылі ў мудрасці і святасці. Праз Хрыста, Пана нашага. О Христе, узнесла я любовь, живи у покорных чистых сердцах, и просим скрухой наполняй, почути наши слова и думки, к Тебе мы узносим, Пане наш, молитвы с верою незломной, бо прагнем милости Твоей, пробачь нам грешные учинки. Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог, Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Просім Тебе, милосердный Боже, нехай гэтая ахвяра нас очистить и отновить, и забеспечить вечную узнагароду тым, хто виконує Твою волю, праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм Угору серце. узносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты праз кроў свайго Сына і моц Святога Духа сабраў да сябе сваіх дзяцей, якіх грэх аддаліў ад Цябе. Каб Твой люд, з'яднаны на ўзор Святой Троіцы, стаў касцёлам, Христовым целам і жывою святыняю Духа Святога дзеля хвалы Тваёй безмежнай мудрасці. Таму разам з хорамі анёлаў
мы праслаўляем Цябе з радасцю, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит в имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага, Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Хрыста пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталі сены целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Вызнаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, таксама Яго цудоўнае ўваскрашэнне ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другого прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла. Прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёй Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым Міхалам Арханёлам, святым Антонім і ўсімі святымі, пра заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўлення. Будзь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Твоей волі стаіць перад Табою. О добры Ойче, ласкава з'яднай з сабой усіх расейных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету. Міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные.
Амен. Атрымалі мы Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: Ойча наш, который ёсць у небе, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Тебе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христа, Ты сказаў апостолам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоей волі адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амин. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, бласлаўлёныя, пакліканыя на вячэру яго. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Будешь прославленный, Иисус Христый, Ты наш Откупитель, Ты наш хлеб живый. Славься, Христе, зараз и навек, хосты и сокрыты, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, госты и сокрыты, Бога человек. Будешь прославленный, Иисус, Бавца наш, як ягню покорный в свой смертный час. Славься, Христе, зараз и навек, госты и сокрыты, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, госты и сокрыты, Бога человек. Будешь прославленный, небесный хлеб, честь и поклонение отдаем Тебе. Слава
Молимся. Узмоцненыя дарам эўхарыстычным просім Цябе, Божа, каб мы заўсёды прагнулі гэтага хлеба, які дае нам жыццё сапраўднае, праз Хрыста Пана нашага. Паслухаем парафіяльныя аб'явы. Мои дарагія, час хутка бяжыць, і ўжо на гэтым тыдні распачынаецца Вялікі пост да нашай сумеснай радасці, правда? Вось. Ну, але скорей пачнецца, скорей святы прыйдуць. Таму у сераду, 18 лютага, папяльцовая серада, распачынаецца Вялікі пост, святы імшы ў гэты дзень, а гадзіне 9 і 18, так як заўсёды ў будні дзень, на кожнай імшы будзе абрад пасыпання галоў попелам. Ну, гэта не ўрачыстасць, але такі вельмі сімвалічны, вымоўны знак прыняцця пакуты і падняцця практык пакутных на час Вялікага посту. Мои дарагія, у гэты дзень абавязвае строгі пост. Што значыць строгі пост? Гэта значыць пост, які павінен быць абмежаваны якасна. Мы ў гэты дзень не ядзём мясных страваў, і колькасна. Мы ядзём адзін пасілак на працягу дня і 2 перакусы. Ну, перакусы это так перакусы, а то так можна, знаеце, так перакусіць. Вось. Як даведацца, калі чалавеку спадарожнічае голад у гэты дзень, значыцца плюс-мінус добра папасціў. Вось. У гэты дзень мы павінны адчуць голад. Перыяд Вялікага посту з'яўляецца перыядам пакаяння, пакуты. Таму трэба ў гэты час устрымацца ад гучных забаваў, танцаў, дыскатэк, гучных юбілеяў, дзён нараджэння, якіх-небудзь іншых мерапрыемстваў. Заўсёды ёсць куча пытанняў, калі ў мяне дзень раждзення, ці можам мы пасядзець у хаце за сталом без алкаголя і без спеваў. Вядома, што можам. Калі там павінен быць алкаголь і спевы, ну то трэба адкласці. Наступнае пытанне: а мяне калегі паздравілі на працы, а што мне цяпер рабіць? Вельмі проста. Калегам кажаце: я католік, у нас цяпер пост, все будзе, але пасля посту. І яны, можа, на першы раз нават пакрыўдзяцца крыху. Але на другі раз ужо будуць ведаць, што такое можа быць. А на трэці раз кажуць: это бесполезно, все будзе, но пасля посту. Но пасля посту должно все быць, разумееце. Так, тут калегаў крыўдзіць таксама не можна. Мои дарагія, чаму кажу, ведаю, пра што кажу, у маёй мамы дзень нараджэння заўсёды ў посце. Вось. Ну і вось якосці так яна ўсё жыццё і жыла, правда. І нічога, і калегі. І паслухайце, наступны год таксама віншавалі з днём нараджэння і чакалі пасля посту. Ну, што зробіш? Вось. Камусьці так павязло, камусьці іначай. Таму, мае дарагія, менавіта так гэта выглядае. Великапостнае набажэнства. Набажэнства крыжовага шляху у нашай парафіі будзе кожную пятніцу пасля вячэрняй святой імшы. Для дзяцей і моладзі ў суботу а гадзіне 15. Кожную нядзелю пасля святой імшы а гадзіне 10 набажэнства песняў жальбы. Рэкалекцыі ў нашай парафіі адбудуцца 26, 27 і 28 сакавіка. Адносна іншых днёў, мае дарагія, прыватная пабожнасць заўсёды прыветствуецца. Таму я ведаю шмат прыкладаў, у многіх парафіях людзі адпраўляюць крыжовы шлях кожны дзень. Перад імшой альбо пасля святой імшы. Калі ласка. Вось мы сёння крыху чулі пра тое, што мы належым да паўсюднага святарства, пачуць сябе троху адказным, святаром. Вось, возьміце той мікрафон, правядзіце. Гэта не складанае набажэнства, правда? Там у кніжачцы ўсё напісана, на кожную стацыю дрогі крыжовай, правда? Можна прайсці, можна памаліцца. Я думаю, што заўсёды знойдуцца тыя, хто далучыцца. Хочаце спяваць? Гошкі жалі часцей, калі ласка, толькі за. Дагаварыцеся з пані Аняй, хай яна заграе, нема справы, хоць кожны дзень. Прыватная пабожнасць, яна заўсёды прыветствуецца. Скажем так, вось гэтыя ужандовыя набажэнствы, яны будуць так, як сказаў, пятніцу пасля святой імшы і у нядзелю пасля святой імшы на 10. У чацвер святая гадзіна ад 23 да паўначы. У наступную нядзелю святая імша у 14 гадзін у капліцы ў Гародніках. Да сакраменту сужанства рыхтуюцца ў нашай парафіі. Карповіч Дмітрый, Маркевіч Дар'я, Кракоўка, вуліца Светлая. Падрубны Яўгеній і Станкевіч Паліна, Павяжы, вуліца Садовая. І там
Аб'ява першая. Хто б ведаў аб якіх-небудзь перашкодах паміж гэтымі асобамі, дзеля якіх яны не могуць уступіць у сакраментальны сужанскі саюз, мае абавязак памедавіць мясцовага душпастара. Ахвяры на прадукты для семінарыі ў тую нядзелю аб'яўляў, і было шмат непаразумення, дзе ж тая спецыяльная скарбонка, у которую можна скласці тыя ахвяры. Вось тая, што збоку стаіць, яна ў нас адзіная ў касцёле, спецыяльна якойсьці не будзе. Калі хтосьці хоча нешта ахвяраваць на прадукты харчавання для семінарыстаў, можна ў тую скарбонку пакласці. Прыпамінаю, што дарослыя, якія хацелі б прыняць сакрамент мірапамазання альбо бежмавання, павінны запісацца ў канцылярыі да канца лютага. Будуць арганізаваныя катэхезы. Катэхезы будуць адбывацца пачынаючы з сакавіка у нядзелю пасля святой імшы на гадзіну 17. Вось пасля гэтай святой імшы будзе катэхеза для дарослых, якія хочуць прыняць сакрамент бежмавання. Да ўторку, да абеду можна прынесці вербачкі ў парафіяльны магазинчык з мінулого году на пепел, на пепельную сераду. Дзякуем за ахвяраванне на ўтрыманне нашага касцёла, нашай парафіі. Пры гэтай аказіі таксама хацеў бы шчыра падзякаваць вам за магчымасць спаткання з некаторымі з вас у вашых дамах падчас калядных душпастарскіх наведаванняў, падзякаваць за супольную малітву, за зычлівасць, з якой прымаеце за тыя ахвяры, якія вы складалі. Вельмі цешыць, што пераважная большасць нашай парафіі хоча спаткацца святаром, хоча разам маліцца, хоча, каб было асвечанае памяшканне, у якім жывуць, хочуць перажываць гэтае жыццё з Божым благаслаўленнем і з Езусам Христом. Вельмі прыемна, яшчэ раз вам шчыра дзякую. Дайшлі туды, дзе змаглі, на наступны год дайдзем у іншыя месцы. На мінулым тыдні да пана адышлі нашыя парафіяне. Ірына Якоўчык, 63 гады, Казіміра Кушка, 89 гадоў, Галіна Рабченка, 95 гадоў, Ганарата Дулеп, 93 гады. Вечны адпачынак дай ім, пане. Чуваючы супакоі вечным. Амен. Даверым новараспачаты тыдзень усю нашу парафію Маці Божай, памолімся за Александра і Анастасію Трапша, а таксама за Ягора і Вольгу Чарнушевіча, якія ўчора заключылі сужанскія саюзы ў нашым касцёле. Тваёй абароне аддаёмся, святая Богородица, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, Сынам сваім нас паяднай, Сыну свайму нас даручай, Сыну свайму нас аддавай. Столькі было б аб'яваў, жадаю добрага адпачынку сёння плённага тыдня працы. Прыміце Божае благаслаўленне. Пана за вами и с Духом Твоим. Няхай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в спокое Христа. Дякуем Пану Богу. Боже, верой мне сердца наполни. Я прошу, каб им Ты жил, и хрещением Иисуса припомни, каб Тебе за